Жалобная, так, ну все ж таки мы хаваем, але ну не отчувалася вот гэта жалоба. Мы бачым, там засталася толькі одна вежа. На вежу уверх можна падымацца. Верціка Каліноўскі быў пакараны не тут, а на Лукішскай плошчы, якая там, не ведаю, прыкладна 1 кіламетр адсюль знаходзіцца. Там таксама ёсць мемарыяльны знак, які сведчыць і пра гэтую падзею ў тым ліку.